Вайна на парозе, эскалацыя адносінаў паміж рэжымам Лукашэнкі і Кіевам. Беларусь гэта не Лукашенко. Падсумаванне афіцыйнага візіту Святланы Ціханаўскай ва ўкраіну. І смяротная небяспека папросту пад нагамі. Папярэджанне ад Белпол. Панядзелак, 27 траўня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Украина рыхтуе военный отказ за саўдзел Беларусі ў расійскіх дронавых атаках. Начальнік сілаў беспілотных сістэмаў нашых паўднёвых суседзяў нават паведаміў пра 500 цэляў, ужо вызначаных для імавернага ўдару. У сваю чаргу ў Менску заявілі, што гэткія ўдары ўжо даўно адбываюцца. Паводле дзяржсакратара саўбезу Лукашэнкі, толькі за тыдзень нібыта адбілі больш за 100 паветраных атак. Міжнародныя ваенныя аналітыкі называюць гэтую заяву спробай Расіі пачаць новую эскалацыю з тэрыторыі нашай краіны пад выглядам адказу на агрэсію Украіны. У які бок можа стрэліць з пружына канфрантацыі, высвятляў Зміцер Смак. У клубах дыму ад жылых дамоў, што палаюць па ўсёй Украіне, Расія піша новую старонку ваеннай эскалацыі. На фоне гучных правалаў на фронте Масква павышае стаўкі. І ў гэтым запале канфрантацыі літаральна кожны дзень фігуруе беларускі напрамак. Расійскія дроны залятаюць бамбаваць Украіну праз Беларусь. Украінцы гэта фіксуюць па некалькі разоў на дзень і кажуць пра адказ. Менскаму гаўляйтару Лукашэску. Сабака, які брэша, не кусае. Драпежная птушка не такая. Першыя 500 цэляў ужо на алоўку. Паводле аналітыкаў, сярод гэтых цэляў не толькі вайсковыя аб'екты, але і заводы, што працуюць на расійскую армію. Інтэграл, навукова-даследчыя і праектныя інстытуты, якія робяць чарцяжы для паланеза, Мазыр, Наваполацк і іншыя хімічныя прадпрыемствы дзеля таго, каб выбіць эканамічную базу і спыніць убарванне. Тым часам беларускі бок літаральна агаломшыў сусветную супольнасць нечаканай заявай, што ўжо адбівае ўкраінскія атакі. Гэта не выпадковыя атакі, а спробы паразіць элементы пагранічнай інфраструктуры, прыкрываючыся нібыта выпадковымі залётамі. Толькі за апошні тыдзень іх было 116. Каб адбіць гэтыя атакі, дзяжурныя сілы прымяняліся ажно 59 разоў, сцвярджае Вальфовіч. Менавіта з ягонага паведамлення аб тым, што на паўночнай мяжы ўжо ідзе сапраўдная вайна, даведаліся і самі ўкраінцы. У мяне пытанне. Гэта ж колькі даводзілася сябе стрымліваць, каб маўчаць пра такія правакацыі украінцаў. І да таго ж іхная СПА, пэўна, можа фіксаваць толькі украінскія сродкі, бо таго, што залятае ва ўкраіну з Беларусі, яны чамусьці не фіксуюць. Сёння ж з'явіліся паведамленні, што ў Віцебскай вобласці беларускі самалёт збіваў дроны, якія прыляцелі з Расіі. Што ж да слова Вальфовіча о паветраных баях з украінцамі, у іх праўдзівасці эксперты вельмі сумняваюцца. Это моментально фиксируется. Это фиксируется украинской стороной, это фиксируется данными космической разведки Соединенных Штатов. 3 военных аэродрома. Отследить очень элементарно. Это все в течение, в режиме 24/7. Если нет заявлений ни польской стороны, ни американской стороны, соответственно, данных об активизации белорусского ПВО в моменте противодействия дронам со стороны Украины не было. У хлусні Вальфовіча упэўненыя і эксперты Інстытуту вывучэння вайны, але за ёй яны бачаць пачатак сапраўднай канфрантацыі. Расія стварае інфармацыйныя ўмовы для далейшага выкарыстання Беларусі ў сваіх ваенных мэтах. У тым ліку для нанесення удараў па стратэгічных важных лініях сувязі ў тыле заходняй Украіны. Эксперты мяркуюць, што расійскія жагэды, якія залятаюць праз беларускую мяжу, удараць па аўтамагістралі і чыгунцы, што звязваюць Украіну з Польшчай. Летась украінцы ўжо паведамлялі пра атаку на іхны таварны цягнік з тэрыторыі Беларусі, але цяпер абяцаюць ударыць у адказ, у тым ліку па непасрэдна адказных асобах. Палац незалежнасці, да яго 270 кіламетраў па прамой. Ён прыгожа зроблены, са шкла, рознакаляровага. Ну чаму б і не? Ну, хаця б адзін беспілотнік. Проста каб паказаць, што рэжым у Беларусі вельмі крохкі, што мы можам да вас дабрацца.
Але, як заяўляе украінскі бок, ніякай атакі на Беларусь не будзе, пакуль агрэсію суседзяў не пацвердзяць дакументальна, у тым ліку замежныя аналітыкі. Гаворка о прэвентыўных ударах не ідзе. Страляць плануюць толькі ў адказ. Канчатковае рашэнне прыме вярхоўны галоўнакамандуючы. Зміцер Смак, Белсат. На тле небеспадстаўнага пагаршэння стасункаў Украіны з лукашэнкавым рэжымам ідзе збліжэнне з прадстаўнікамі новай Беларусі. Афіцыйны візіт дэлегацыі Святланы Ціханаўскай ва ўкраіну завяршыўся адкрыццём у Кіеве місіі беларускіх дэмакратычных сіл. Пра вектары супрацы падсумаванне ад Юліі Цяльпук. Будынак амбасады Рэспублікі Беларусь ва ўкраіне ўжо 4-й год зарастае бур'янам. Беларускія дыпламаты пакінулі Кіеў у сакавіку 2022-го. Пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі з тэрыторыі Беларусі. Беларуская ж апазіцыя, наадварот, заклала ў Кіеве фундамент двухбаковых стасункаў. Адкрылі не амбасаду, але офіс місіі беларускіх дэмакратычных сілаў ва ўкраіне пасля шэрагу сустрэчаў на высокім узроўні. Агульнае ўражанне ў всех вельмі станоўча ад гэтага візіта, ад камунікацый, якія адбылись. І мы бачым, як зараз бесіцца прапаганда Лукашэнкі і нават расіяне. Гэта значыць, што візіт потрапіў у кропку, робім правільную справу і працягваем ее рабіць. Офіс місіі беларускіх дэмакратычных сілаў не спантанная ідэя. Прынамсі, паўгода мінула пасля ўсталявання беларускімі палітыкамі сістэмнага кантакту з Кіевам. Публічны ж візіт даў моцны штуршок развіццю адразу некалькіх кірункаў супрацы. Ціханаўская і чальцы яе каманды сустракаліся з прадстаўнікамі офісу прэзідэнта Украіны, Вярхоўнай Рады, Міністэрства замежных справаў. Я вдячная украинскому боку за то, что все наши намаганні по демократизации Беларуси, они являются супольными и подтримываются украинской стороной. Мы разумеем, что мы супротивостоим одному ворогу, імперыялістычнай Расіі. Ваююць ва ўкраіне з гэтым ворагам і беларускія падроздзелы. Добраахвотнікі не раз крытыкавалі офіс Ціханаўскай за манапалізацыю прадстаўніцтва за мяжой. Былі і сустрэчныя прэтэнзіі. Учора Ціханаўская сустрэлася з беларускімі ваярамі, прывезла дапамогу і ўзнагароды. Сёння пытанне ўзаемадзеяння беларускіх палітыкаў і вайскоўцаў уздымалася ў парламенце. Жыве Беларусь! Жыве! Слава Украине! Там будуць вострыя пытанні, і прычым пытанні з абодвух бакоў, тому што учора Святлана Ціханаўская таксама парировала і задавала пэўныя пытанні, там давала сваю адзнаку сітуацыі, яка склалася. Я думаю, гэтаму все ж таки паспрыял сама атмасфера Украіны, Киева, калі делегацыю правезлі на места гэтых разбурэнняў, і это просто побачили все на свае вочы. На сустрэчы з каардынацыйным штабам па абмене палоннымі украінскі бок паведаміў прадстаўнікам кабінету пра існаванне на тэрыторыі Беларусі 6 лагераў з украінскімі ваеннапалоннымі, дзе адбываецца фільтрацыя перад накіраваннем у расійскія лагеры. Важна, што пры знаходжанні ў лагерах для ваеннапалонных у Беларусі павінны выконвацца ўсе ўмовы Жэнеўскай канвенцыі. Напрыклад, у дачыненні да іх забароненыя катаванні і жорсткае абыходжанне, прыніжэнне, павінна аказвацца медыцынская дапамога. Вядома ж, узнікаюць вялікія сумневы, што гэтыя ўмовы Жэнеўскай канвенцыі выконваюцца рэжымам Лукашэнкі. Размаўлялі дэмакратычныя сілы і з 3 беларускімі палоннымі наймітамі, што падпісалі кантракты ў Расіі. 2871 грамадзянін Беларусі, як паведамілі нам украінскія калегі, падпісаў кантракты з узброенымі сіламі Расіі, ваюе супраць Украіны, а 440 з іх забітыя. Абсалютную большасць з іх накіроўваюць на так званыя мясныя штурмы. Важна разумець, што ні Лукашенка, ні спецслужбы Лукашэнкі не запытваюць іх вяртання ў Беларусь, ні целаў, ні тых, хто знаходзіцца ў ваенным палоне. Не патрэбныя ні Расіі, ні рэжыму Лукашэнкі. Ваеннапалонныя падчас размовы прасілі беларускіх апазіцыянераў паспрыяць абмену. Юлія Цяльпук, Белсат. Сімвал беларускіх добраахвотнікаў у Парыжы. Украінская тэнісістка Александра Алейнікава заявіла, што на турніры Ролан-Гарос, якія цяпер праходзяць у французскай сталіцы, будзе мець пры сабе шаўрон палка Кастуся Каліноўскага. Белсат атрымаў эксклюзіўны каментар ад спартоўкі.
Дарагія сябры, вялікае прывітанне украінскім воінам, прывітанне беларускім добраахвотнікам. Я цяпер на Ролян-Гарос. І праз фармальныя патрабаванні мяне прымусілі прыбраць на матчы «Шаўрон», што мне падарылі татавы паплечнікі. Гэтыя людзі цяпер змагаюцца за незалежную Еўропу і стаяць плячо ў плячо, адбіваючы расійскую агрэсію разам з нашымі украінскімі героямі. Але я хачу, каб усе вы ведалі, што гэтае месца зарэзерваванае для гэтага «Шаўрона», які мае велізарнае значэнне. І на матчы ён вось тут, у кішэні. І ён заўсёды са мною. Таму яшчэ раз вялікі дзякуй. І я хачу, каб вы ведалі, што насуперак гэтаму патрабаванню значэнне і сімвалы са мною. Нобелевскі лаўрэат Алеся Бяляцкі паразмаўляў з папам Лявом XIV. Сустрэча, на якой прысутнічала і жонка легендарнага беларускага праваабаронцы Наталя Пінчук, адбылася на плошчы Святога Пятра ў Ватыкане, дзе пантыфік ладзіў агульную аўдыенцыю. Алесь Бяляцкі не толькі асабіста паразмаўляў з папам, але і перадаў яму пісьмовы зварот, паведаміла хрысціянская візія. У лісце нобелеўскі лаўрэат падкрэсліў катастрафічную сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі пасля 2020 года. А менавіта, што за кратамі знаходзяцца палітвязні. Сярод іх старыя, хворыя людзі, шматдзетныя бацькі, якія пакутаюць ад катаванняў і адсутнасці медычнай дапамогі. Алесь Бяляцкі падкрэсліў, што рэжым Лукашэнкі мэтанакіравана знішчае чалавечую годнасць, пазбаўляючы вернікаў нават элементарных правоў на споведь і прычасце ў турмах. Таксама нобелеўскі лаўрэат звярнуў увагу на сістэматычнае разбурэнне беларускай ідэнтычнасці, мовы і рэлігійнага жыцця. Ён заклікаў святы пасад да публічнага падтрымання беларускага народу і выратавання палітвязняў, а папу да малітвы. Жаданне паваяваць на баку Расіі дрэнна скончылася для яшчэ аднаго грамадзяніна Беларусі. Тэлеграм-канал «Віцебскі Агуляю» паведаміў, што ва ўкраіне загінуў былы амапавец, які браў удзел у здушэнні пратэстаў 2020-го. У базе расійскіх вайскоўцаў, якую вядзе медыязона, аўтары рэсурсу знайшлі імя Александра Лугоўскага, 1990 года нараджэння. У спісе адзначана, што ён іншаземец, які служыў у ПВК і загінуў за дзень да свайго 32-годдзя ў снежні 2022 года. Выявілася, што звесткі гэтага чалавека супадаюць з імем менскага амапаўца. У базах праектаў «Дзікае паляванне» і «Лука.Зоун» ён пазначаны як актыўны ўдзельнік здушэння пратэстаў. За асаблівую жорсткасць Лугоўскі нават меў заахвочванне ад кіраўніцтва. Іншыя падрабязнасці і абставіны гэтай гісторыі пакуль што невядомыя. Міністэрства транспарту прапановае стварыць адзіную дзяржаўную сістэму продажу аўтобусных квіткоў, як на ўнутраныя, гэтак і на міжнародныя рэйсы. Фармальна ўлады падаюць гэта як зручны лічбавы сервіс. Аднак у сучасных беларускіх рэаліях гаворка вядзецца фактычна пра яшчэ адну буйную дзяржаўную базу, у якой гэтым разам будзе збірацца вельмі падрабязная інфармацыя пра паездкі людзей. Тэму працягне Уладзіслаў Корсак. Паводле задумы Мінтрансу, у адзіную дзяржаўную сістэму продажу аўтобусных білетаў будуць трапляць не толькі аўтобусныя расклады і маршруты, але і дадзеныя пра перавозчыкаў, аўтобусы канкрэтных кіроўцаў, а самае важнае пра пасажыраў і іх паездкі. Для кожнага асабісты кабінецік, каб, так бы мовіць, нічога не згубілася. У сістэму плануюць залучыць усе сервісы і платформы продажу білетаў, якія дзейнічаюць у Беларусі. Аператарам стане арганізацыя «Сталічны транспарт» і «Сувязь». Згодна з праектам, бізнес, які не захоча ў гэта інтэгравацца, могуць абмежаваць ці проста адключыць. То бок фактычна выкінуць з рынку транспартавых паслуг. Афіцыйна ўсё падаецца як крок да сучаснага і зручнага сервісу, што будзе сярод іншага спрыяць барацьбе з махлярамі, безбілетнікамі і агулам бяспецы транспарту. Маўляў, людзі змогуць купляць білеты, багажныя квітанцыі онлайн, адсочваць рэйсы, атрымліваць паведамленні пра адмены і хутка вяртаць грошы за скасаваныя рэйсы. В контексте контроля над гражданами это несет серьезные риски. Это значит, у спецслужб Беларуси будет тотальный контроль без постановлений, без запросов, без постановлений прокуратуры. Это значит, больше спецслужбам не нужно делать отдельные запросы перевозчикам. Передвижение любого гражданина внутри страны видны в режиме реального времени.
Сапраўды, у дэмакратычных краінах такія сістэмы найперш праз сервіс. У аўтарытарных жа сілавікі змогуць хутка паглядзець, хто так часта ездзіць за мяжу, хто быў у пэўным горадзе ў пэўны час або хто занадта актыўна перасоўваецца па краіне. Зразумела, што гэта можа дапамагчы выявіць і сапраўднага злачынцу. Аднак з тым жа поспехам стане яшчэ лягчэй сачыць за іншадумцамі. Срок хранения всей информации в информационной системе составляет 3 года с момента ее внесения. Это значит, силовики могут детально реконструировать историю перемещений и контактов, с кем и когда человек ехал на соседних местах, наряду с такими инструментами, как геолокация мобильных телефонов и база данных КИПОД. Это поиск по лицам. Это в комплексе это тотальный контроль. Тотальнейший. Падобная распрацоўка ёсць у Кітаі, там яна даўно стала часткай вялікай сістэмы назірання за людзьмі. У Расіі пасля пачатку поўнамаштабнай вайны кантроль за перамяшчэннямі людзей і іх паводзінамі ў інтэрнэце таксама прыкметна ўзмацніўся. Владислав Корсак, Белсат. Беларускі бензін зноўку актыўна едзе ў Расію. Продажы зайчынных нафтаперапрацоўчых заводаў рэзка выраслі на таварнай біржы ў Санкт-Петербургу. За 3 тыдні траўня аб'ёмы рэалізацыі гэтага паліва павялічыліся ў дзесяткі разоў у параўнанні з аналагічным леташнім перыядам. Попыт застаецца высокі, нягледзячы на тое, што беларускае паліва даражэйшае за расійскае. Паводле выдання «Камерсант» з 1 па 22 траўня на біржы рэалізавалі звыш 17 тысяч тонн беларускага бензіну. Прычым амаль палова гэтага аб'ёму прыпала на канец перыяду. Актыўнасць пакупнікоў расце на тле атак на расійскі НПЗ. На мінулым тыдні Владзімір Зяленскі заявіў, што праз удары ЗСУ толькі за апошнія месяцы расійская нафтаперапрацоўка скарацілася на 10%. На тле новага этапа абвастрэння стасункаў паміж Кубай і з адзіночнымі штатамі Амерыкі афіцыйна Менска дэманструе Гаване сваё падтрыманне. Намеснік міністра замежных справаў Лукашэнкі Яўген Шастакоў наведаў Кубу з працоўным візітам і пацвердзіў, цытата, «безумоўную салідарнасць з кубінскім народам». Конец цитаты. Падчас двухдзённага візіту беларуская дэлегацыя правяла серыю перамоваў з кіраўніцтвам кубінскага МЗС, прадстаўнікамі ўраду і ведомстваў, адказных за вонкавы гандаль і інвестыцыі. Асноўная ўвага палітычнай і эканамічнай супрацы. Візіт адбыўся на тле чарговага росту напружання паміж Гаванай і Вашынгтонам. Днямі ЗША выставілі абвінавачванне ў забойстве на адрас былога прэзідэнта Кубы Рауля Кастра. Гаворка пра збітыя над выспай у 1996-м 2 самалёты. Тады загінулі грамадзяне ЗША. Да таго ж, дзяржаўны сакратар Марка Рубіо заявіў, што Куба ўяўляе пагрозу нацыянальнай бяспецы з адзіночных штатаў. Адкрытыя каналізацыйныя люкі становяцца смяротнай небяспекай. Ініцыятыва «Белпол» атрымала ўнутраныя дакументы Віцебскай пракуратуры, якія раскрываюць маштаб праблемы з каналізацыйнымі калодзежамі. Толькі за апошні год на Віцебшчыне ў іх праваліліся 9 чалавек. 4 загінулі. Падчас правярання выяўленыя дзясяткі небяспечных калодзежаў. Падрабязней у наступным матэрыяле. Трывожную статыстыку выявіла правяранне пракуратуры Віцебшчыны. Яно пачалося пасля здарэння ў Віцебску, дзе ў адкрыты каналізацыйны люк упаў 4гадовы хлопчык. Люк каля жылога дому не быў нават агароджаны. Дзіця атрымала траўмы. Пасля гэтага пракуратура праверыла стан каналізацыйных і водаправодных сетак у рэгіёне. Новыя аказаліся шакавальныя. За 2025 год і пачатак 2026 у люкі ды іншыя аб'екты камунальнай інфраструктуры праваліліся 9 чалавек. 4 з іх загінулі. Правяранні на Віцебшчыне паказалі, шмат якія камунальныя службы фактычна не кантралявалі стану каналізацыйных люкаў. Адкрытыя калодзежы былі нават побач са школамі і дзіцячымі садкамі. Шэраг арганізацыяў нават не мелі выразнага ўліку калодзежаў на балансе. Частку скаргаў не разглядалі месяцамі, а некаторыя праблемы развязваліся толькі на паперы. Парушэнні зафіксаваныя практычна ва ўсіх раёнах вобласці. Мало ли ребенок упадет. Такая дрянь, ужас. Трагедыі адбываюцца не толькі на Віцебшчыне і не толькі на вуліцах. У Капыльскім раёне гэтай вясной 4гадовае дзіця загінула, праваліўшыся ў каналізацыйны
канализационный резервуар на приватном подворку. Короче, вот так как-то, я не знаю, я на него наступил, он провалился. Ну, я, соответственно, вместе с люком. Жена меня, соответственно, достала после этого. Я просто к тому, что это Борисов, Чапаева 40А или 40Б, короче, за мемориалом. Просто вот тут рядом двор, а тут дети постоянно бегают, носятся. Если бы какой-нибудь ребенок туда залетел, ну это жестко. У люкі трапляюць і жывёліны. Гэтак у Будакашалёве ратавальнікі дасталі сабаку, які зваліўся ў 4-метровы каналізацыйны калодзеж. На шчасце, жывёліна не пацярпела. Цяпер, прынамсі, віцебская пракуратура запатрабавала тэрмінова развязаць праблему з небяспечнымі люкамі і пакараць адказных службоўцаў. Сярод тых, да каго ўзніклі прэтэнзіі, працаўнікі ЖКГ, сельгаспрадпрыемстваў і чыноўнікі аблвыканкаму. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. Сапраўдны пылавы віхор на Меншыне і пылавыя буры на Гомельшыне. Моцныя вецеры, паваленыя дрэвы. Амаль 300 населеных пунктаў у Менскай і Віцебскай вобласцях без электрычнасці. Беларусы ў соцсетках дзеляцца відэа непагадзі, што прыйшла ў Беларусь. З чаго-чаго, толькі яшчэ і непагадзі нам не хапала. Без каментара. Ну, нейкі у нас такія навіны беспрасветныя. Давайте хаця б напрыканцы аб'ектыву, хоць штосьці пазітыўнае. У гарадзенскім заапарку новая жыхарка. У сям'і Якаў, Дымка Іжэі, нарадзілася дачка. Яна вельмі падобная да маці, хаця дагэтуль у пары некалькі гадоў запар нараджаліся малыя дымчастай масці, як у бацькі, адзначылі ў заапарку. Маленькаму Яку ўжо зрабілі неабходныя для нованароджаных вакцынацыю і чыпаванне, а вось імя пакуль што яшчэ не выбралі. У заапарку заклікаюць усіх ахвотнікаў дасылаць свае варыянты праз Інстаграм. Без каментара. В объективе на сегодня все. Более новины в наших социальных сетках и на сторонце belsat.eu. Но информационный вечер протягивается. Господарство чекает студия Белсат, яку мы проведем разом с Витовтом Сивчиком. Витовце першим до серьезных таких темов. Хотя, может, так само было серьезно. Может, у тебя есть некий вариант? Як бы ты назвал маленького, докладнее маленькую, Якаўшчыну? Як бы ты назвал? Ой, гэта такое пытанне, ведаеш, бо калі быў бы хлопец, то не ведаю, як, ну, шмат імёнаў на як. Якуб, альбо там у нейкай версіі Якаў. Якаўлена. Якаўлена, альбо, ну, неяк так. Якаўлена. Сапраўды. Як кажуць, ведаеш, быў у заапарку, бачыў яка. Ну, як. Як. Дакладна. Гаспадарства, пераходзім да сур'ёзных тэмаў, якіх не бракуе ў інфармацыйнай прасторы. 500 цэляў у Беларусі ўжо накрэслілі, пакуль што толькі алоўкам, зазначае начальнік сілаў беспілотных сістэмаў Украіны. Эскалацыя паміж Менскам і Кіевам, магчымыя сцэнары падзеяў. Усё гэта адбываецца яшчэ на фоне візіту Святланы Ціханаўскай ва ўкраіну. Пра ўсё гэта паразмаўляем з намеснікам галоўнай рэдактаркі Белсату Сергеем Пелясом, які толькі што ўласна вярнуўся з Кіева, таму запрашаю застацца, паглядзець і паслухаць. Ну, не абыдземся, гаспадарства, без вашага калектыўнага розуму і вашай інтэрнэт-актыўнасці. Пра ўсё неўзабаве.
Ну што ж, традыцыйна нагадваем, што спадарства, памятайце пра бяспеку. Усе, хто глядзіць нас з Беларусі, каму бяспечна, таксама заклікаем удзельнічаць, калі праз інтэрнэт глядзіце, удзельнічаць у каментаванні нашага стрыму. Нам вельмі важныя вашыя галасы і важнае вашае меркаванне. Якраз задаемся сёння пытаннем, вось гэты паўтор магчымы зноўку нападу на Украіну з тэрыторыі Беларусі. Вось што гэта ўвогуле такое, як на вашу думку, гэта цалкам магчыма, альбо гэта нереалістычна, альбо все-таки гаворка найперш вядзецца пра гэткі элемент інфармацыйнай вайны. Калі ласка, дзяліцеся сваімі меркаваннямі, калі мала гэтых варыянтаў, дапісвайце у каментарах. Украина тым часам рыхтуе военные отказы за удзел рэжыму Лукашэнкі ў расійскіх дронавых атаках. Нават гавораць пра 500 военных цэляў для магчымага ўдару. У сваю чаргу рэжым у Менску заявіў, што такія ўдары ўжо нібыта адбываюцца. Са словаў дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі, за тыдзень нібыта адбілі больш за 100 паветраных атак з Украіны. Украіна штодзень фіксуе залёты расійскіх дронаў праз тэрыторыю Беларусі. Паводле украінскага боку, гэта падобна да чарговай спробы Масквы ўцягнуць Беларусь у вайну. Начальнік сілаў беспілотных сістэмаў Украіны Роберт Броўдзі-Мадзяр заклікаў Александра Лукашэнку не лезці на вочы Украіне, бо першыя 500 военных цэляў па Беларусі ўжо прызначаныя. У той жа час дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфовіч сцвярджае, што ўжо адбівае украінскія атакі. Маўляў, Украіна пад выглядам выпадковых залётаў спрабуе паразіць элементы памежнай інфраструктуры. За апошні тыдзень Вальфовіч налічыў 116 залётаў украінскіх дронаў у беларускую паветраную прастору. Каб адбіць гэтыя атакі, дзяжурныя сілы нібыта прымяняліся ажно 59 разоў. Эксперты Інстытуту вывучэння вайны за гэткімі заявамі з Менску бачаць пачатак сапраўднай канфрантацыі. Спадарства, я хацеў бы таксама зацытаваць Роберта Броўдзі, псевдонім Мадзяр, начальнік сілаў беспілотных сістэмаў Украіны. Вось такая цытата. «Менскаму гаўляйтару Лукашэску сабака, які брэша, не кусае. Драпежная птушка не такая. Першыя 500 цэляў ужо на алоўку». Вось так, спадарства, што азначаюць усе гэтыя заявы, ці за рыторыкай стаяць нейкія канкрэтныя планы, распытаемся у Сергея Пелясы, намесніка галоўнай рэдактаркі Белсату. Сергей, добрый вечар. Добрый. Прывітанне, дзякую за запрашэнне. Вось толькі-толькі ты вярнуўся з Кіева і, напэўна, значна лепш, чым мы тут у Варшаве, разумееш, што там цяпер ва ўкраіне адбываецца, якія ёсць планы адносна Беларусі, вось усе гэтыя такія рэзкія заявы, наколькі яны увогуле маюць шанец перарасці вось з рыторыкі ў нейкую практычную плоскасць? Я думаю, што рэзкія заявы украінскага кіраўніцтва палітычнага і вайсковага маюць даволі вялікія шансы перарасці ў практычную плоскасць. Перспектыва украінская, званіца ў Кіеве, від са званіцы ў Кіеве, ён зусім іншы, чым від з Менску, Варшавы ці Вільні. Давайте вернемся да падзеяў апошніх тыдняў. У траўні адбыліся дзве вялізныя атакі паветраныя па Ўкраіне, па Кіеве, у прыватнасці. У тым ліку 24 траўня, за дзень да прыезду Светланы Тихановскай, адбылася атака невіданна ад пачатку паўнамаштабнага ўварвання. Это была самая вялікая. І 14 траўня, і 24 траўня была выкарыстаная паветраная прастора Беларусі. І украінцы гэта бачаць. Акрамя таго, яны не кажуць наўпрост пра канкрэтныя пагрозы, але гавораць пра тое, што не могуць агучыць усю інфармацыю, якой валодаюць. Што на самой справе сітуацыя на беларускім баку значна горш выглядае з іх пункту гледжання, чым гэта можа падавацца, скажем так, звычайнаму старонняму назіральніку. Вось разумееце гэта як хочаце. Што адбываюцца спробы павольнага вцягвання Беларусі ў гэтую вайну. Гэта звязана з тым, што Расія загразла на фронте. Расія несе вялікія страты. Украіна паволі перахоплівае ініцыятыву. Так, у паветры мы назіраем жудасныя атакі з боку Расіі, але на зямлі нічога падобнага няма. Ініцыятывы ў Расіі на зямлі няма. І расейцам трэба
путінскому кіраўніцтву для того, каб добиться вынікаў, добиться мэтаў у вайне, ім патрэбна нешта придумаць, ім трэба штосьці, ім патрэбны другі фронт, магчыма, ім патрэбна псіхалагічны ціск, ім трэба ціск на грамадскасць, на грамадзянскае насельніцтва. І таму з'яўляюцца гэтыя спробы ўцягвання Беларусі ў вайну. Акрамя таго, канешне, украінцы бачаць, і все мы гэта бачым, тое, што навідавоку на паверхні гэта саўдзел рэжыма Лукашэнкі у учэннях з расійскай ядровай зброі, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі, гэта размяшчэнне элементаў сістэмы Арэшнік, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі. І апошняе гэта тое, што, ну так, як бы проста кажучы, Украіна адчувае сваю сілу, і Украіна адчувае слабасць рэжыма Лукашэнкі. Таму Украіна дазваляе сабе вось гэта. Расія не можа пераламіць вайну на фронте, Лукашенко слабы, але ёсць спробы выцягнуць Беларусь у вайну, і таму Украіна робіць вось такога тыпу рэзкія заявы, які, можа быць, не ўсім зразумелыя і выглядаюць на нейкае нагнетанне. Гэта не нагнетанне, гэта рэакцыя на тое, што бачыць украінская выведка і украінскія палітыкі. Сергей, ну вось наконт матывацыі Крамля ўцягнуць Беларусь у вайну канчаткова, у гарачую фазу, як бы ты пералічыў аргументы, которые сапраўды ёсць, называецца, але адначасова мы ж ведаем зацікаўленасць Крамля ў тым, каб мець такое ціхае бяспечнае балота, дзе можна рабіць бензін, дзе можна лекаваць сваіх параненых, дзе можна лагістычныя візіты там перакідваць туды-сюды этой вайсковыя свае падраздзяленні. Гэта адносна іх аргументацыі. Між тым, калі да пазіцыі самога Кіеву, на твою думку, што на сённяшні дзень яшчэ стрымлівае Кіев ад удару па тэрыторыі Беларусі, па вызначаных цэлях, таму што прычынаў, там пачынаючы з 22-го года вельмі шмат. І згаданыя табою атакі, которые вяліся ў тым ліку з дапамогаю інфраструктур на беларускім баку, ну это ж таксама дастатковыя прычыны. Чаму Кіев дагэтуль стрымліваецца, на твою думку? Таму што Кіев не хоча эскалацыі вайны. Украінскае кіраўніцтва разумее, што калі Украіна нанесе прэвентыўны удар па нават вайсковых аб'ектах, ці то расійскіх, ці беларускіх на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, то гэта адкрые магчымасць рэжыму Лукашэнкі увайсці ў вайну. То бок гэта ў інтарэсе рэжыму Пуціна, а не ў інтарэсе рэжыму Лукашэнкі, а не ў інтарэсе кіраўніцтва Украіны не лежыць пашырэнне вайны на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. Выхад вайны па-за рамкі Украіны і Расіі. І гэта таксама не ў інтарэсе заходніх партнёраў Украіны. І таму украінскае кіраўніцтва, і ў тым ліку падчас гэтага візіту, і ў тым ліку міністр замежных справаў гаспадар Сібіга, адказваючы на маё пытанне ў міністэрстве замежных справаў, сказаў, што мы будзем люстэркава адказваць. Так, адказ будзе люстэркавы. Калі па нам удараць, то і мы ударим. І гэта вельмі цікавае пытанне. То бок, што Украіна прызнае ударам, на які трэба люстэркава адказаць? Ну вось, напрыклад, выкарыстанне беларускай паветранай прасторы расійскімі дронамі па Украіне, так як гэта было некалькі днёў назад. На гэта трэба люстэркава адказаць ці не? Ну, люстэркава это значыць адправіць дроны праз тэрыторыю Беларусі па Расіі. А гэта ўжо адбываецца. Мы ж ведаем, што украінскія дроны атакуюць Расію з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі. Ну, значыць, гэта не з'яўляецца магчымасцю сітуацыі, гэта не сітуацыя, дзе трэба біць, напрыклад, па мазырскім НПЗ, па ракетнай базе ў Асіповічах, па нейкім аэрадроме на тэрыторыі Беларусі. Гэта яшчэ не. А што з'яўляецца? Дыверсія нейкая, так? Адкрыты нейкі удар, нейкія зеленыя чалавечкі, не ведаю, яшчэ раз дрон прилетіць на Чарнобыльскую электрастанцыю, як это ўжо здаралася, так? Штосьці павінна быць іншае, чым дроны і ракеты, якія выкарыстоўваюць, між іншага, беларускую паветраную прастору. І вось тады Украіна ударыць у адказ.
Наконт удару ў адказ 500 цэляў ужо вызначылі на тэрыторыі Беларусі. Пра гэта заявіў начальнік сілаў беспілотных сістэмаў ЗСУ Роберт Броўдзі, псевданім Мазер. А мы запыталіся ў былога супрацоўніка службы бяспекі Украіны Івана Ступака, што гэта могуць быць за цэлі. Давайте разам паслухаем і вернемся да нашай размовы. У нас є розмежування. У нас ёсць размежаванне, у нас ёсць народ, нармальныя, адэкватныя людзі, якія, на жаль, трапілі ў такую складаную сітуацыю, і ў іх ёсць такі дыктатар. І ёсць рэжым нам варожы, народ не варожы. Таму ўсе тыя 500 цэляў, пра якія сказаў начальнік сілаў беспілотных сістэмаў ЗСУ, яны ўсе на 100-110% вайсковыя і напаўвайсковыя аб'екты, цывільныя аб'екты, але якія працуюць на беларускую эканоміку. Ну вось нават у гэтым выказванні ёсць пэўная супярэчнасць, таму што з аднаго боку эксперт кажа пра тое, што ўсе гэтыя цэлі з'яўляюцца вайсковымі, а з іншага боку, нават калі яны не вайсковыя, а цывільныя, то яны працуюць на беларускую эканоміку. З гэтага вынікае пытанне, ці пры такой атацы рэальна пазбегнуць нейкіх ахвяраў. Ніхто не дасць 100% гарантыі таго, што удасся пазбегнуць ахвяраў сярод цывільных супрацоўнікаў, не ведаю, якой-нибудь перевалочной станции, где перепамповывают паліва ў Росію, так? Альбо нейкі лагістычны цэнтр, праз які ідуць нейкія прадукты вытворчасці беларускага ВПК для Росії. Ніхто не дасць такой гарантыі, так? Таму все тыя беларусы, якія працуюць у той сферы эканомікі беларускай, якая падтрымлівае расійскую вайну супраць Украіны, ну, будзем сур'ёзнымі, ім трэба задумацца, ці заўтра ім не прылеціць. Калі ты ў Мазыры супрацоўнік нафтаперапрацоўчага заводу, і ты ведаеш цудоўна, куды ты адпраўляеш гэты бензін, там, мазут і іншыя прадукты, то ты павінен разумець, што ўначы можа прылецець на твоё месца працы. І не трэба гэтаму здзіўляцца. Але толькі тады, калі гэта будзе адказ Украіны. Я не ўяўляю сабе, каб Украіна нанесла удар прэвентыўны. Так? Я думаю, што можа быць такі прэвентыўны удар, але не па аб'ектах інфраструктуры, якая працуе на вайну, між іншага, а па скапленнях войскаў, тэхнікі, аэрадромах. Такое можна сабе уявіць. Але гэта будуць тады толькі і выключна вайсковыя цэлі. Сергей, вось калі ты быў у часе вось гэтага візіту, асвятляў, працаваў вось на гэтым візіце Ціханаўскай у Кіеве, ці прагаворваліся, якія сцэнарыі Кіеў найперш разглядае вось гэтай магчымай эскалацыі з боку рэжыму Лукашэнкі, альбо гэта не агучваецца. Бо калі мы размаўляем з іншымі экспертамі, вельмі часта гавораць пра магчымую правакацыю пад лукашэнкавым сцягам, напрыклад, расійскіх вайскоўцаў. І што рабіць тады ў такой сітуацыі? Што будзе рабіць у такой сітуацыі Кіеў? Па кім тады паляцяць у адказ? Гэта вельмі делікатнае пытанне, і гэта лінія чырвоная паміж рэальным дзеяннем беларускіх сілавікоў супраць Украіны. А нагадаем, няма ніякага інтарэсу, няма ніякага зацікаўленасці ў рэжыме Лукашэнкі, каб крикнуть «Привитание, украинцы, вось, стреляйте по нам, мы у вас на прицеле». И никто при здоровых глуздах не будет гэтага рабіць, разумеючы, что вся территория Беларуси находится як на далоні под прицелом украинских дронов, артиллерии и ракет. Так? Это может быть сапраўды так, як ты кажешь, так, Валер. Это может быть так званая операция по чужим стягам. Грубо кажучи, расійскія дыверсанты, перапранутыя ў формы беларускіх памежнікаў, абстраляюць украінскі памежны патруль, альбо правядуць нейкую дыверсію, саботаж супраць Чарнобыльскай АЭС, якая знаходзіцца за некалькі кіламетраў ад беларускай мяжы. Мы былі на ёй, я там таксама быў, і дырэктар ЧАЭС быў вельмі занепакоены тым, што дроны лётаюць увесь час нон-стоп над ЧАЭС, і нават адзін упаў на гэты новы саркафаг. Таму аперацыя па чужым сцягам, дзе расейцы перапранутыя ў беларусаў, гэта вельмі в расійскім стылі, яны такое любяць. І ввогуле расейцы добрыя спецыялісты ў такіх аперацыях. Это ў гісторыі здаралася шмат разоў. Вайна супраць Фінляндыі ў 40-м годзе так пачалася. Так, мы гэта ведаем.
яны могуць яшчэ раз гэта, яны могуць гэта паўтарыць, яны любяць паўтараць. Вось згадаў ты пра Чарнобыльскую АЭС, дзе была Святлана Ціханаўская, уся ўвогуле дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў. І пытанне таксама такое. Сёння палітолог, сябра руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў пісаў у каментарах у Фэйсбуку, ён выказаў такую вельмі нестандартную думку пра тое, які можа быць увогуле сцэнар у рэальнасці. І там сярод пунктаў было зазначана, што Ціханаўская могла бы падтрымаць пэўную ваенную аперацыю, наступлення па сцэнары курскай аперацыі і захоп у першай фазе Гомля, Пінска, Берасця, Мазыра. І тут такая думка прагучала: не думаю, што Буданаў проста так прывёз яе на Чарнобыльскую атомную электрастанцыю, маўляў, што яе могуць зноў туды прывезці у выпадку, калі Украіна вырашыцца на такі вельмі рэзкі адказ на нейкую агрэсію з тэрыторыі Беларусі. А на тваю думку, з тваіх назіранняў, ты нешта такое, ну не ведаю, бачыў, ці гэта можа быць такі сігнал для рэжыму ў Менску? Я чытаў гэты допіс Паўла Усава, таксама уважліва прачытаў. Я часткова з ім згодны, але часткова не. Павел памыляецца вось чым. Святлана Ціханаўская не з'яўляецца марыянеткай у руках Кірыла Буданова ці міністра Сібігі альбо Уладзіміра Зеленскага. Гэта не так працуе. Гэта не так працуе. Чарнобыльскую АЭС наведалі не з-за гэтага. Так? Чарнобыльскую АЭС наведалі таму, што гэта сімвал і месца трагедыі беларускага і украінскага народаў. Гэта трагедыя, гэта злачынства савецкіх чыноўнікаў, якое нас аб'ядноўвае. І Святлана Ціханаўская пацярпела ад яе як дзіцё. І ў выніку фактычна чарнобыльская трагедыя сфармавала яе. Дзякуючы ёй, парадаксальна, яна паехала на захад на аздараўленне, там навучылася англійскай мове ў Ірландыі, і цяпер яна размаўляе на гэтай мове з замежнымі палітыкамі. Так? Яна не лялька ў руках Буданова, гэта не такім чынам працуе. Аднак я магу сабе ўявіць, гэта не фантастычны сцэнар, калі ў выніку такой ці іншай правакацыі Беларусь уцягваецца ў вайну, беларусы не хочуць ваяваць, і ў выніку украінскія войскі, ну не тое, што вызваляюць, грубо кажучы, Мазыр, Пінск ці Кобрын, так? Але в недалёкай будучыні мы бачым нешта падобнае на курскую аперацыю. То бок украінцам, можа быць, прыйдзецца зайсці на тэрыторыю Беларусі, каб нейтралізаваць пагрозы, якія з яе паходзяць. Вось такім чынам я магу сабе ўявіць. Да. І чаму б не ўявіць сабе сцэнар, што на гэтай тэрыторыі, дзе-нибудь в Гомелі ці в Мазыры, з'яўляецца урад, які прызнаецца Украінай, так? І ён вакол сябе аб'ядноўвае беларусаў, якія хацелі бы змяніць уладу на Беларусі на законную. Такі сцэнарый, як бы ён фантастычна сёння не гучаў, я магу сабе тэарэтычна ўявіць. Ён рэальны. Але ці такі сцэнар... Так, але таксама ці такі сцэнар тады не выкарыстае узурпатар для, не ведаю, кансалідацыі часткі людзей вакол сябе, што вось паглядзіце, маўляў, іншыя войскі заходзяць на нашу тэрыторыю. Так, ён гэта выкарыстае, і тады будуць беларусы супраць беларусаў. На жаль, так можа быць. Так можа быць, да. Гэтага немагчыма выключыць. Канешне, на боку Лукашэнкі будуць тыя, якія з ім звязаны, якія на сумленні якіх ёсць злачынствы, якія будуць разумець, што ім трэба альбо змагацца да канца, абараняць свайго гаспадара, альбо уцікаць. А тыя беларусы, у которых сумленне чыстае, ім не прыйдзецца Лукашэнку абараніць такой сітуацыі. Я думаю, што лукашэнкаўская сістэма пасыпецца проста як картачны дамок пасля першых некалькіх удараў дронаў, якімі камандуе гаспадар Мадзяр. Сергей, ці абмяркоўваўся гэты сцэнар у размовах з беларускімі добраахвотнікамі, таму што мы ж памятаем, агучваліся планы, што калі раптам Лукашенко паспрабуе зноўку зайсці, ударыць там ва ўкраіну, то першымі сустракаць акупантаў будуць беларускія добраахвотнікі. У Святланы Ціханаўскай адбылося дзве размовы з беларускімі добраахвотнікамі. Гэта былі размовы за зачыненымі дзвярыма, там не было журналістаў. І больш таго, на адной з гэтых размоваў яна была фактычна сама. Это была размова яна і беларускія добраахвотнікі. Таму я не ведаю дакладна зместу гэтых размоваў. Але, як бы, аналізуючы розныя дэталі вакол гэтых падзеяў і тое,
як думаюць некаторыя прадстаўнікі добраахвотніцкага руху, з якімі я размаўляў, я думаю, што яны даволі сур'ёзна ставяцца да такой перспектывы. Ну, гэта ж людзі, якія рэальна там ваююць, прынамсі значная частка з іх, хто цяпер ваюе, так? Яны рыхтуюцца да розных сцэнараў. І я бы не выключаў, што і такі сцэнар можа быць магчымым в будучыні. Мы бачым, якім кліва развіваюцца падзеі. Мы бачым, што пагрозы з боку украінскага камандавання, ну, гаспадар Мадзяр быў выбраны на кагосьці кшталту такога спікера, так, в гэтай справе. Ён троліць Лукашэнку, ён яго зачапляе. І мы не бачым сур'ёзнага адказу з боку рэжыму Лукашэнкі. Ну, да, была заява Вальфовіча. Гэта цікава, дарэчы. Заява Вальфовіча была цікавая, бо гэта таксама эскалацыйная заява. Раней ніколі чыноўнікі Лукашэнкі, сілавікі, асабліва прамаскоўскія сілавікі, такія як Вальфовіч, не казалі адкрыта пра вялікую колькасць украінскіх дронаў на тэрыторыі Беларусі. Так? Але тым не менш гэтыя дроны лёталі, яны ж атакавалі Расію праз тэрыторыю Беларусі. Цяпер ён гэтую заяву зрабіў. Так? То есть на ўзроўні рыторыкі мы ўжо назіраем эскалацыю, ўжо ідзе падрыхтоўка як бы глебы. І пытанне, ці скончыцца толькі вось на гэтай рыторыцы, ці законы жанра змусяць як бы і дзеянні расійскіх спецслужб прывядуць да таго, што Беларусь можа быць уцягнута ў гэту вайну. Гэта не ў інтарэсе Украіны, не ў інтарэсе рэжыму Лукашэнкі. Ёсць толькі адзін цэнтр, каго цікавіць такі сцэнар. Гэта злачынная пуцінская расійская ўлада, якая развязала вайну супраць Украіны і хоча пасварыць беларускі і украінскі народ і выкарыстаць в сваёй вайне беларусаў. Так. Асабліва цяпер, калі расейцы загразлі на фронте і няма ніякай перспектывы, што Расія дасягне сваіх цэляў у вайне, нават у перспектыве бліжэйшых некалькіх гадоў. Сергей, дзякуй вялікі табе за гэты каментар. З намі на сувязі быў Сергей Пеляса, намеснік кіраўніцы Белсату, які толькі вярнуўся з Кіева, бо асвятляў уласна вось гэты візіт Святланы Ціханаўскай і іншых беларускіх палітыкаў ва ўкраіну. Гаспадарства, застаемся ў тэме, звязанай з расійска-украінскай вайною, можа трошкі іншы бок медаля, эканамічны. Аказалася, што бензін з Беларусі стаў хадавым таварам на біржы ў Санкт-Пецярбургу. Яго продажы ў траўні рэзка выраслі. І гэта нягледзячы на тое, што беларускі бензін каштуе даражэй за расійскі. Паводле дадзеных расійскага выдання «Камерсант», з 1 до 22 траўня на пецярбургскай біржы было рэалізавана больш за 17 тысячаў тонаў беларускага паліва. Пры гэтым летась за той жа перыяд было прададзена толькі 300 тонаў. Попыт на беларускі бензін у Расіі падвышаўся цягам усяго месяца. Разам з ім раслі і цэны. Сітуацыя з недахопам уласнага паліва ў Расіі выкліканая атакамі украінскіх дронаў на расійскія НПЗ. Паводле «Камерсанта», імпарт беларускага паліва дапаможа згладзіць гэты недахоп толькі часткова. Пра тое, што Беларусь гатовая дапамагчы расійскім рэгіёнам з нафтаперапрацоўкай, Александр Лукашенко заяўляў яшчэ 18 траўня. Маўляў, мы маем 2 мадэрнізаваныя заводы і падставім сваё плячо ў любы час, калі гэта трэба. Гаворка была пра мазырскі наваполацкі НПЗ сумарнай магутнасцю 24 мільёны тонаў у год. Пры гэтым агульнарасійскае спажыванне бензіну складае каля 40 мільёнаў тонаў у год. До нашага эфіру далучаецца Андрэй Махоўскі, вядоўца праграмы «Оптымум» на ютуб-канале «Беларусы і рынак». Спадар Андрэй, добрый вечар. Добрый. Вітаю вас. Вось цікавыя вельмі гэтыя звесткі паводле выдання «Камерсант», што за першыя 3 тыдні траўня продаж беларускага паліва на біржы таварнай у Санкт-Пецярбургу вырас у 57 разоў у параўнанні з такім самым перыядам за мінулы год. На вашу думку, пра што сведчаць гэтыя звесткі? Гэта нейкая, не ведаю, анамалія на канкрэтнай біржы, ці гэта сапраўды індыкатар вельмі шырокага працэсу? Ну, глядзіце, тут трэба улічваць такі тонкі момант. Вось, калі мы кажам пра вось гэтыя лічбы 57 разоў, то яны, ну, як бы, то гэта мы кажам пра адносныя лічбы, так? Але гаворка, калі кажам пра абсалютныя лічбы, гаворка ідзе ўсяго толькі пра 17 тысяч тонн беларускага паліва, якое было прадана на вось гэтай біржы. І насамрэч, ну, як бы у абсалютных лічбах гэта вельмі мала, абсалютна мала. Ну, то бок там Беларусь вырабляе, здаецца, 3,5 мільёны тонн бензіна на год.
Вось гэта там 300 тысяч 10 у год бензина мы вырабляем. 500-550 тысяч тонн дизельного палива у месяц у нас вырабляецца. Так, таму 17 тысяч тонн, ну, гэта вельмі невялікая лічба. Але для чаго гэта патрэбна? Гэта звязана з такімі асаблівасцямі коштаўтварэння на паліва ў Расіі. Вось гэтыя кошты, якія ўтвараюцца на біржы, ну, спачатку, так, на біржы прадаецца нязначная доля ад расійскага паліва, якое там, у прынцыпе, ёсць на рынку. Да? Але пры гэтым вось гэтыя кошты, якія ўстанаўліваюцца на біржы, у выніку гэтых торгоў, яны як бы з'яўляюцца індыкатыўнымі. Ну, гэта не значыцца, што яны там абавязковыя, але на іх арыентуюцца. Таму вось, калі вы на біржы прадаеце нейкае, ну, адносна агульнага аб'ёму спажывання ў Расіі невялікую колькасць паліва, да, то гэта ўсё роўна можа паўплываць на кошты, на тое, каб гэтыя кошты знізіць. І насамрэч Беларусь гэта по просьбе России уже неаднойчы рабіла, і гэта менавіта робіцца не для того, каб збіць бензінавы дэфіцыт, паліўны дэфіцыт, а гэта робіцца для того, каб крыху збіць кошты, каб кошты не раслі так, ну, занадта хутка. Ці азначае гэта, што рана радавацца Лукашэнку, маўляў, вось схапіў чарговы раз удачу за хвост, перестали одно продавать, там мазу не купляют уже, ну так будем гнать бензин. Альбо все-таки потенциал для спадзеваў ёсць, улічваючы, як добра гараць нафтаперапрацоўчыя заводы ў Расіі. Мы ведаем, што колькі 158 разоў як мінімум ужо ЗСУ ударили за час паўнамаштабнай вайны па расійскіх заводах, і каля 10% ужо вывели з ладу нафтаперапрацоўкі расійскай. То бок ёсць куды расці спадзевам Лукашэнкі? Не, ну глядзіце, насамрэч расці ёсць куды. І тут зноў тут два моманты ёсць. У прынцыпе, для Беларусі не вельмі выгадна прадаваць сваё паліва ў Расію, таму што расійскі рынок не прэміяльны для беларускага паліва. Беларусі выгадней прадаваць сваё паліва, ну, на нейкія там, ну, зараз гэта рынкі там азіяцкія рынкі. Вось. Але Беларусь напрыканцы мінулага году, беларускі НПЗ атрымоўвалі расійскую нафту на умовах, ну, гэта называецца давальчыцкай пераработкі. Калі гэта не беларускае паліва, калі яны атрымоўвалі грошы толькі за тое, што яны перапрацоўваюць гэтае паліва, а паліва яно належыць расійскім кампаніям. Нафта належыць расійскім кампаніям, паліва належыць расійскім кампаніям. І як мы ведаем, Лукашэнку гэта дазволіла дамовіцца з Расіяй на такія выгадныя умовы паставак расійскай нафты. Ну і вось гэта гэта дзейнічае ўжо з канца мінулага году. І Беларусь, ну тут таксама трэба разумець, што ўсё ж такі беларускія аб'ёмы вытворчасці паліва, яны у параўнанні з расійскімі вельмі маленькія. Да? Там у 10 разоў меней па бензіну і, здаецца, у 15 разоў меней па дызельнаму паліву. Таму Беларусь не можа заліць расійскі рынок. Тое, што Беларусь можа, і тое, што Беларусь рабіла напрыканцы мінулага году, яна дапамагала вырашыць нейкія рэгіянальныя перабоі з пастаўкамі паліва. Менавіта у еўрапейскай частцы Расіі, у некаторых вобласцях Расіі. Вось. Ну, таму што нам жа трэба і самім. Так. Андрей, але якраз пра гэта ж і гаворка. Тое, што там сабе, што невыгодна сваё прадаваць, ну, мы ведаем, як з бульбай у тым годзе было ў беларусаў, всю папрадавалі ў Расію. Так што это не той аргумент, які можа паўплываць на Лукашэнку, там выгадна, невыгадна беларусам, але вось наконт рэгіёнаў сапраўды цікавы ж момант, таму што калі украінцы б'юць, яны ж не толькі па заводах б'юць, але і па лагістычных вузлах, і калі адрезаецца нейкі рэгіён, который бліжэй да Беларусі знаходіцца, то выгадней нават па падвышаным кошце паставіць з Беларусі, чым цягнуць адкульсьці з Расіі, тым больш праз нейкія небяспечныя участкі. Вось гэты варыянт мае патэнцыял фінансавы для Лукашэнкі?
Так, ну я ж про гэта кажу, што напрыканцы мінулого года менавіта так яно і рабілася. Менавіта так паліва з Расіі і пастаўлялі, каб збіць нейкі дэфіцыт у асобных расійскіх рэгіёнах. Вось. Як бы гэта не трэба разумець, гэта не прэміяльны рынок для Беларусі, але зараз, калі там парушаная лагістыка ў прынцыпе продажы беларускага паліва на тыя рынкі, куды Беларусь раней яго прадавала, то гэта можа быць і зусім не дрэнна. Ну, недарам Лукашенко вось на мінулым тыдні ён прапаноўваў прадаваць беларускае паліва нават у Свердловскую область Расіі. Спадар Андрэй, дзякуй вялікі, што завіталі ў наш эфір і так патлумачылі гэтую такую няпростую тэму, я думаю, для многіх з нас. Андрэй Махоўскі, вядоўца праграмы «Оптымум» на YouTube-канале «Беларусы і рынак» і быў цяпер у эфіры студыі «Белсат». Спадарства, ну а цяпер наша сталая рубрыка «Падзеі рэгіёнаў», якую мы рыхтуем сумесна з рэдакцыяй «БГ Медыя». Распачынаем з сельскай гаспадаркі. Там беларус у нашай першай тэме просіць Лукашэнку зноўку разабрацца з бруднымі каровамі. Гэтым разам яны стаяць па калені ў гнаі на ферме «Зялёны сад» у Гомельскім раёне. Аўтар роліка сцвярджае, што ў кароўніку на ферме «Зялёны сад» ён пабачыў бруд, рэзрух і жывёлу ў кепскіх умовах. У каментарах думкі падзяліліся. Адныя пішуць, што так на кожнай ферме і што гэта звычайная вясковая рэальнасць, а іншыя, што кіраўнік рэжыму тут ні пры чым, за стан фермы мусяць адказваць яе працаўнікі. Ты ведаеш, Вітаўцы, я, дарэчы, разумею, чым сэнс асабіста Лукашэнку прасіць разабрацца. Чалавек заняўся сваёй фігурай, і вось схуднець это ж не толькі таблеткамі, бо ад таблетак потым як утрымаць эту форму, а вось ідзі пакідай гэты гной, хоць нейкая карысць ад цябе будзе. Пытанне ў тым, каб кожны мае займацца, як бы, ведаеш, сваёй працай, і тут... Ну, тут якраз бы і знайшлася. Лукашенко акурат мог бы, мне здаецца. Спадарства з усёй таксама павагай да людзей сельскай гаспадаркі, да фермераў, бо гэта вельмі важная насамрэч праца, калі без жартаў. А мы ж пераносімся ў Баранавічы, там у тыктоку беларуска паскардзілася на сервіс у мясцовым скурна-венералагічным дыспансеры. Жанчына прыехала на кансультацыю аб выдаленні радзімкі і засталася незадаволеная тонам размовы з кліентамі дзяржаўнай установы. Я вам не проверю, у вас вся родинка в тональнике. Я говорю, хорошо, давайте я смою. Вообще-то девушка... И знаете, так еще смеются, типа, девушка. Еще, знаете, с такими ухидными улыбками. Ну так едьте в Минск, если вы там будете удалять, вот там и делайте дерматоскопию. Боже, откуда я это все могу знать? Я пришла к врачу, он меня вообще дал направление, направил меня на дерматоскопию. Мне вы говорите, едьте в Минск, мы вам все равно никакое заключение не дам. Боже, ненавижу просто. Особенно вот это свинское отношение ко мне. Але спадарства, не аднымі скаргамі жыве рубрыка «Падзеі рэгіёнаў», і нарэшце мы маем добрыя навіны задаволеных, шчаслівых беларусаў, якіх можна сустрэць у лесе. Адтуль нашыя суайчыннікі выходзяць з кошыкамі поўнымі грыбоў. Гэта ў траўні. Хоць традыцыйна грыбны сезон пачынаецца пазней, але тыя, хто ўжо паехаў у выведку, засталіся надта ж задаволеныя. 23 мая, Восточная Беларусь. Первая маслята. О. 24 мая выехали в разведку. Ну, должно было что-то появляться. Вот только свернули в лес недалеко от трассы. И сразу же вот такой красивый масленок. Посмотрите, какую майскую красоту я нашел. Вот такой. Боровичок майский. Смотрите, какая красота. Ведаючы, я падумаў, это ж наколькі ўсё-такі красамоўна, калі цяжка знайсці добрыя навіны з беларускай рэчаіснасці без грыбоў. Вот такое. Ты, дарэчы, даўно быў у грыбах? Слухай, у мінулую восень хадзіў. І як? Вельмі файна. Увогуле, прырода гэта тое, што заўсёды натхняе, незалежна ад таго, што адбываецца. Так што усім раю гаспадарства.
Пасля эфіру возьму у цябе координаты грыбнога месца. Ну, спадарства, напрыканцы яшчэ падсумуем наше апытанне. Дзякую усім, хто галасаваў. Паўтор нападу на Украіну з Беларусі. 49% тых, хто прагаласаваў, лічыць, што цалкам магчымы. На другім месцы гэта гаворка пра элемент хай і інфармацыйны, але зноўку ж вайны. І 18% лічаць все-таки, што гэта нереалістычна. Ну, хацелася б, канешне, толькі выказаць спадзеў, што вайна скончыцца раней, не дойдзе яшчэ і да Беларусі, а скончыцца абсалютным правалам Крамля і перамогай Украіны. Дай Боже, каб мір і сапраўдная свабода, незалежнасць нарэшце запанавала у нашай дзяржаве, каб мы таксама маглі усе сустракацца на роднай зямлі, спадарства. А зараз дзякуем за тое, што паглядзелі нас у эфіры студыі Белсат. Сёння для вас працавалі Валерый Руселік і мой цудоўны калега Вітаўт Сіўчык. Я, спадарства, таксама заклікаю на праграму «Чалы дарэчы». Неўзабаве, 7:30, сустрэнемся там. Ну што, да хуткай сустрэчы.